Біблія для маленькіх. Стары запавет. Дэбора вядзе ізраільцянаў. Сыны Ізраіля жылі ў абяцанай зямлі шмат гадоў. Праз нейкі час яны сталі забывацца пра Господа і ягоныя прыказанні. Злы валадар з іншай краіны запанаваў над імі. Тады народ Ізраіля ізноў стаў маліцца да Бога і прасіць дапамогі. Господ паслаў ім суддзю Дэбору, якая вельмі любіла Господа. Господ расказаў Дэборы, як перамагчы злога валадара. Яна сказала ваяводзе Бараку: «Господ хоча, каб ты ўзяў 10 000 жаўнераў і чакаў на гары Табор». Ізраільцяне не былі такімі моцнымі, як іхнія ворагі. Барак быў добрым ваяводам, але ён папрасіў Дэбору, каб і яна разам з ім узначаліла войска. Жанчына пагадзілася. Калі сыны Ізраіля выйшлі насустрач варожаму войску, Дэбора ўсклікнула: «Наперад! Атакуйце іх! З намі Бог!» Ізраільцяне паверылі Господу і перамаглі ў гэтай бітве.